Ўжо цяпер ёсць з намі на сувязі Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях. Вітаем, Франак. Франак, ці чуеш нас? Прывітанне. Чую добра. Чую вас добра. Цудоўна. Франак, тут, напэўна, самае галоўнае пытанне. Вось апошняя інфармацыя, якая з'явілася наконт Святланы Ціханаўскай, гэта прызнанне, уласна кажучы, на Белсаце, што яна запрошаная Джо Байденам, новаабраным прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Як выглядае гэтае запрашэнне цяпер, у якім гэта ўсё стане, і ці збіраецца Святлана Ціханаўская ўжо ў Вашынгтон і калі? Кансультацыі пра прыезд у Вашынгтон вядуцца яшчэ ад кастрычніка, і былі размовы пра ўдзел у паседжанні Хельсінскай камісіі, пра сустрэчы з кангрэсменамі, з сенатарамі ЗША. Ну і, безумоўна, былі нейкія кантакты з камандай Джо Байдена, але ён не можа нікога афіцыйна запрашаць да таго, як уступіў у законную сілу, да інаўгурацыі. Таму афіцыйнага запрашэння ад Джо Байдена няма і быць не можа. Але тое, што візіт здзейсніцца ў Штаты ў канцы студзеня ці ў пачатку лютага, гэта на працэнтаў 80 можам ужо казаць. Калі візіт здзейсніцца, выбачай, то што ў перакладзе з дэмаплаты... Што гэта будзе азначаць для Беларусі і што будзе гэта азначаць для Лукашэнкі? Самая галоўная задача для Святланы апошнія 3 месяцы была гэта непрызнанне Лукашэнкі. Святлана ездзіла па сталіцах Еўропы, сустракалася з сусветнымі лідарамі, каб дабіцца непрызнання сфальшаваных выбараў, непрызнання Лукашэнкі, спынення падтрымкі Лукашэнку, замарозкі кантрактаў з ім. Усё, каб ізаляваць рэжым. І цяпер прыезд Злучаныя Штаты гэта кропка, вельмі важны пункт, фіксацыя поспеху. Пасля гэтага можна сказаць, што ўвесь заходні свет не прызнае Лукашэнку як прэзідэнта, і трэба па-новаму выпрацоўваць стратэгію ў дачыненні да Беларусі. Гэта значыць, трэба прызнаць, што ў Беларусі сфармавалася новая большасць. Але пры гэтым, Франак, таксама вельмі важны расійскі бок, і на гэтым тыдні адбыўся візіт міністра замежных справаў Лаўрова да Александра Лукашэнкі, які таямніча нагадваў, што Владзімир Владзімірович памятае пра пагадненні, якія там былі дамовы ў Сочы з Александром Лукашэнкам. Вось гэты расійскі вектар, таксама пра што Святлана Ціханаўская казала, што яна, уласна кажучы, была б гатовая размаўляць з Пуціним. Як у гэтым кірунку ідзе праца? Магчыма, таксама гэта ўжо не гіпатэтычная сустрэча. Як гэта выглядае? Праца вядзецца па самых розных напрамках. З Расіяй кантактаў прамых з урадам, з прадстаўнікамі Пуціна, Крамля не было. Пастаянна нейкія закулісныя размовы адбываюцца ў розных людзей, пастаянна прыходзяць розныя меседжы з Крамля, гэтыя меседжы вельмі кантраверсійныя. Таму сказаць, ці ёсць там пэўная палітыка, невядома, ці ёсць у іх нейкая стратэгія ў дачыненні да Беларусі, я б не сказаў. Мне адчуванне, што ў Крамлі такое самае замяшальніцтва і неразуменне, што рабіць з Лукашэнкам, што рабіць з Беларусю, як і ў самога Лукашэнкі. Яны разгубленыя, яны эксперыментуюць, яны шукаюць розныя варыянты. І мы ведаем, што Расія ніколі так проста нікога не падтрымлівае. Гэта значыць, што Лукашэнка даў нейкія абяцанні, ці прынамсі гаворыць пра нейкія абяцанні са свайго боку ўзамен на падтрымку. Мы ж не можам нічога Расіі абяцаць. Мы не можам гандляваць суверэнітэтам і незалежнасцю. І таму усе размовы, якія мы вядзем, якія Святлана Ціханаўская будзе весці ў Еўропе, толькі пра тое, каб Расія удзельнічала у вырашэнні беларускага крызісу у ролі медыятара максімум. У ролі медыятара, у ролі бака, які забяспечыць роўнае прадстаўніцтва. Але там павінны быць і іншыя краіны. Ці паводле будапешцкага фармату Великабрытанія, ЗША, ці паводле нармандскага фармату Францыя, Нямецчына. Гэта ўжо пытанне для наступных дыскусіяў. Франак, канешне, гэта ўсё геапалітыка, але вось гледачы, якія нас цяпер глядзяць, для іх галоўнае пытанне, калі гэтая ўся сітуацыя скончыцца. І вось адзін наш глядач, спадар Александр, піша так: «На жаль, перамогі чакаць не прыходзіцца. Я з Новаполацка, у нас вельмі многа людзей зараз атрымоўваюць гуманітарныя візы і уцякаюць за мяжу. Ніякай дапамогі ніхто з шараговых грамадзян, удзельнічаючых у пратэстах, не атрымліваюць. Маю на ўвазе з-за мяжы. Уся надзея толькі на сябе, ёсць салідарнасць
салідарнасць толькі часткі грамадзян нашага гораду. Нават байхелп працаваць не хоча, штрафы аплачваем самі. Усе патроху страчваюць надзею на перамогу. Што б вы адказалі ў гэтай сітуацыі? Безумоўна, дапамогі мала. І мы бачым, што Лукашенко усімі спосабамі спрабуе гэтую дапамогу адабраць, спыніць, не дапусціць. Тыя, хто атрымліваюць дапамогу па праграме Buy Help, гэтыя грошы канфісковваюцца. Мы бачым, што рэсурсная дапамога сем'ям рэпрэсаваным таксама вельмі моцна абмежаваная. Але ну што рабіць? Трэба зараз, па-першае, трэба супрацоўнічаць з фондамі і арганізацыямі, праваабаронцамі, якімі гэтым займаюцца. Па-другое, трэба дапамагаць адно аднаму. Па-трэцяе, трэба фіксаваць злачынствы, трэба фіксаваць вашыя страты. Калі гаворка пра штрафы, то трэба збіраць усе дакументы, і абавязкова гэта будзе так ці інакш кампенсавана. Але ні ў якім разе не здавацца. Ні ў якім разе гэтая рэвалюцыя, гэты пратэст не спыніцца. Ні ў якім разе нельга спыніць выхады людзей на вуліцу. Менавіта ад таго, што адбываецца на вуліцы, залежыць поспех нашай рэвалюцыі. Нам трэба працягваць выходзіць. Так, гэта цяжка. Але толькі так мы можам дасягнуць нашай мэты. Не мяняць стратэгію. Стратэгія застаецца нязменнай. Ціснем на ўлады, дабіваемся саступак, потым дыялог, праводзім новыя выбары. Стратэгія не мяняецца. Тактыка, як мы выходзім на вуліцу, як мы будуем наш супраціў у дварах ці ў цэнтры горада. Гэта пытанне тактыкі, але стратэгія павінна быць тая самая. Мірны супраціў, каб аказаць ціск на ўлады і змусіць Лукашенку ісці на саступкі. Чалец координацыйнай рады Павел Латушко ў інтэрв'ю Сцяпана Пуцілля распавёў, што паміж Лаўровым і Лукашэнкам шлі таксама перамовы аб імаверным вызваленні Віктара Бабарыкі. Вось чаму фігура Віктара Бабарыкі перадусім цікавіць Расею, і ці магчыма ўжо Расея пачала нейкія перамовы аб вызваленні палізняволеных узамен на што? Гэта ўсё чуткі, інфармацыя ў розных вельмі шмат. І трэба іх правяраць, не трэба нічога браць на веру, проста так. Вельмі часта гэтыя чуткі запускаюцца адмыслова, каб нас збіць з панталыку, заблытаць, змяніць фокус. Віктар Бабарыка працягвае знаходзіцца ў турме, ніхто яго вызваляць не збіраецца. Для Лукашэнкі ён асабісты вораг, і я думаю, што пры ўсіх умовах ён будзе вызваленым асобна. І нельга дазваляць гандлявацца палітвязнямі. Калі мы патрабуем вызвалення, то патрабуем вызвалення ўсіх. І Бабарыкі, і Ціханаўскага, і Статкевіча, і Севярынца, і Гіжанкова, і ўсіх астатніх, хто пратэставаў, пратэстуе, сядзіць у турмах па розных артыкулах. Толькі пачкай, толькі пакетам гэтыя людзі павінны быць вызвалены. І толькі пасля могуць пачацца размовы пра ўсе перамовы, пра канстытуцыйныя рэформы і, безумоўна, пра новыя выбары. Франак, тут відавочна таксама, што могуць быць самыя розныя ўкіды, прычым невядома з якога боку. Дзеля таго, каб пасварыць, так стварыць канфлікт унутры беларускай грамадзянскай супольнасці. Вось тут гэты момант можна улічваць, але як нам усім усё ж такі ў гэтым інфармацыйным полі, якое дастаткова насычанае, быць паяднанымі і адкідваць гэтую непатрэбную інфармацыю? Вельмі складана. Трэба спажываць правераныя крыніцы інфармацыі, чытаць незалежныя медыі, правяраць інфармацыю з розных крыніцаў, ні ў якім разе не паддавацца на правакатараў ці нейкія чуткі, якія запускаюцца ў чаціках і ў дваровых, і агульнапалітычных. Ёсць група тэлеграм-каналаў, якім можна давяраць. Давайце проста арганізуем нейкую інфармацыйную гігіену вакол сябе, але памятаем, што супраць нас працуюць моцныя спецслужбы, супраць нас працуе цэлы рэшткі рэжыму Лукашэнкі і спецаддзелы КДБ. Іхняя задача, як вы правільна сказалі, нас пасварыць, раздзяліць і збіць з панталыку. А мы ж павінны працягваць нашу стратэгію і ціснуць на сваё. Мы б нічога не дабіліся, калі б мы мянялі нашу стратэгію кожны тыдзень.
Таксама вось калі назіраў я за тым, што адбывалася ў інфармацыйным поле апошняга тыдня, гэта нібы складвалася такое ўражанне вось пра Рамана Бандарэнку, так ішла ўвесь час гаворка, што у яго быў алкаголь, там калі не ў крыві, то у іншых нейкіх субстанцыях арганізму і гэтак далей. І ў выніку мы пачалі размаўляць больш пра рэпартаж Азаронка, чым пра асобу Рамана Бандарэнкі. Вось у гэтай сітуацыі чаго не хапае, магчыма, у гэтых дваравых чатах, чаго не хапае, магчыма, таксама у незалежных медыях. Можа, мы павінны, не ведаю, менш звяртаць увагі на тое, што дзе з'явіўся Александр Лукашенко і якое шоу, цырк ён зрабіў там у Менскай больніцы нумар 6, ці ўсё ж такі варта пра гэта таксама казаць? Вы абсалютна маеце рацыю. Лукашенко будзе трымацца пры ўладзе роўна да того моманту, пакуль мы будзем пра яго гаварыць. Менавіта таму ён пастаянна запускае розныя мулі ў інтэрнэт, менавіта таму ён робіць дзіўныя заявы. Ён хоча быць заўжды на топе парадку дня, каб яго цытавалі, каб яго абмяркоўвалі. Вось ён заявіў, што я збіраюся сыходзіць, калі будзе прынятая новая канстытуцыя. І многія адразу прынялі на веру, замежныя медыі толькі гэта і абмяркоўваюць, хаця усе разумеюць, што нікуды сыходзіць ён не збіраецца. Таму нам трэба проста выключыць яго з свайго жыцця, яго проста не існуе, не шэрыць, не абмяркоўваць ягоныя цытаты, а працаваць на тое, каб нашыя структуры умацоўваліся, каб нашыя дваровыя ініцыятывы станавіліся ўсё больш масавымі. І пра тое, каб вось гэты момант ціску, каб гэтыя кропкі ціску, якія мы аказваем на Лукашэнку, каб яны станавіліся больш саліднымі, каб яны паралізавалі рэжым, і вось гэтыя разгоны і вось гэтыя контратакі уладаў, яны не былі магчымыя. Таксама важнае пытанне, хіба это санкцыі, бо цяпер Еўразвяз рыхтуе новы пакет, таксама злучаныя штаты рыхтуюць свае санкцыі. Яны будуць эканамічнымі, што да Еўразвязу перадусім датычыць гаманцоў Лукашэнку, так званых, а вось санкцыі ЗША таксама магчыма закрануць беларускія прадпрыемствы. Вось як тады вы ацэньваеце, наколькі хутка Беларусь зможа аднавіцца пасля такіх абмежаванняў, і ці не нанясе гэтыя захады супраць рэжыму таксама шкоды беларускай эканоміцы? Ну, уласна кажучы, так, вось менавіта тут прапаганда гэта выкарыстоўвае і кажа, што каардынацыйная рада Святлана Ціхановская дзейнічаеце не на карысць беларусаў, а толькі на пагаршэнне сітуацыі. Што тут адказаць? Тут санкцыі не панацэя, яны не вырашаюць усіх праблемаў. І разам з санкцыямі нам трэба працаваць над грашовымі ўліваннямі ў беларускую эканоміку. На кожны там мільён даляраў, які траціць беларуская эканоміка з-за санкцыяў, павінен быць мільён даляраў эканамічнай дапамогі для беларускай грамадзянскай супольнасці і бізнесу. З аднаго боку мы ізалюем кашелькі Лукашэнкі, пазбаўляем яго дадатковых крыніцаў фінансавання, а з іншага боку мы, напрыклад, робім у аднабаковым парадку, ствараем зону свабоднага гандлю для паслуг з Беларусі, што сярэдні і дробны бізнес беларускі адразу пракачвае і дае ім доступ да новых рынкаў. З аднаго боку мы уводзім санкцыі супраць Беларуськалія нафтаперапрацоўчых заводаў, абмежавальныя санкцыі. З іншага боку мы павінны шукаць падтрымку на рабочых, кампенсацыі для страйкавых камітэтаў і для прафсаюзаў. Нельга ісці ў крайнасці. Трэба памятаць, што сапраўды будучыня Беларусі, яна ва ўсіх супольная. Так, і мы не павінны проста зруйнаваць эканоміку пад нуль. Што мы павінны зрабіць? Мы павінны замарозіць усе грошы, якія кантралюе Лукашенко, часова, і зрабіць так, каб гэты удар не пашкодзіў простым людзям. Таму роўная страты ад санкцыяў кампенсуюцца фінансавай дапамогай для людзей. І толькі такім чынам мы цяпер працуем. Вось ты таксама, Франак, узгадаў наконт страйкаў і рабочых. Гэта вельмі таксама важны момант, за якім усе сочаць, за якім назіраюць. Паволі, па кроплі, па адным, па некалькі працоўных на розных прадпрыемствах людзі далучаюцца да гэтага страйку, але ўсё ж такі гэта не масавы рух. Ці вы надалей працуеце ў гэтым кірунку?
страйкі насамрэч мелі масавы характар і цяпер яны ў такім паўспячым рэжыме. Многія страйкі ў фармаце так званай італьянскай забастоўкі і людзі адзіночна далучаюцца. Але каб страйкі зноў сталі масавымі, павінен быць нейкі трыгер, ці палітычны заклік на страйкі, ці павінна быць нейкая грамадская хваля незадавальнення, злосці, як гэта адбылося, напрыклад, пасля 9-11 жніўня, альбо як гэта адбылося пасля смерці Бандарэнкі. Павінен быць грамадскі трыгер. Што паслужыць гэтай іскрой, складана сказаць. Але што мы цяпер робім? Мы павінны максімальна падтрымаць страйкавыя камітэты, прафсаюзы, структуры рабочых. Зараз самы час будаваць інфраструктуру. Зараз самы час нарошчваць мышцы. Таму што невядома праз тыдзень ці праз 4 тыдні, калі зноў будзе крытычны момант, каб гэтая інфраструктура, гэтыя арганізацыі, гэтыя групы актывізаваліся і маглі дзейнічаць эфектыўна. Франак, таксама яшчэ да выбараў з'яўлялася інфармацыя пра тое, што ў замежжы ёсць банкаўскія рахункі датычных да Александра Лукашэнкі з ягонага атачэння, альбо, магчыма, і самого кіраўніка такія рахункі існуюць. Ці ў гэтым кірунку не было б найбольш эфектыўна працаваць, і ці ідзе такая праца? Абавязкова ідзе, і зараз сёння выйшаў артыкул на тэлеграфе пра сувязі Гуцарыева з Лукашэнкам, пра вывад грошай з Беларусі. CCRP з журналістамі з розных краінаў вядуць расследаванні, канкрэтна ў гэты час пра кашалькі Лукашэнкі, прыбліжаных Лукашэнкі, дзе яны захоўваюць свае грошы. І вельмі важна, каб вся гэта інфармацыя трапіла потым да тых людзей, якія прымаюць рашэнні па санкцыйных спісах. Вельмі важна, яшчэ раз, арыштаваць алігархаў, бізнесоўцаў, тыя грашовыя структуры, якія фінансуюць, падтрымліваюць рэжым. Калі мы здолеем дакладна ідэнтыфікаваць, дзе ляжаць грошы Лукашэнкі, то нейтралізаваць гэтую структуру і іншыя схемы будзе нашмат прасцей. Дзякуем за гэты каментар. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціханаўскай па міжнародных пытаннях, быў спадарства з намі на відэасувязі.